Єврорадіо, для вас працює Міхась Сільїн. Зараз ми знаходимося на площі Незалежності каля чару президента Віктора Бабарику і Валера Цапкала. Для тих, хто не ведае, може, ми сёння ад раніцы вели наш стрым. Тут прыкладна о гадзіне дня тут было каля 50 чалавек. На момант, калі мы скончвалі стрым, гэта прыблізна о другой гадзіне было чалавек 60. Але зараз я вось папрашу нашего аператора паказаць хаця бы у розныя бакі чаргу. Чарга ўтварылася не меншым на кіламетр 200 метраў і даходзіць, сканчаецца прыкладна недзе каля вуліцы Мяснікова. Цэнтр выбаркам увогуле працуе да 18 гадзіне, але сёння яны зрабілі выключэнне. Сёння яны будуць працаваць да 18:50. Шматлікія ўдзельнікі гэтага ланцуга у размове падчас нашага ранішняга стрыму шчыра прызнаваліся, што гэта хутчэй акцыя пратэста, чым нейкае шчырае жаданне падаць скаргу. То бок не ўсе удзельнікі акцыі, дакладней, большасць удзельнікаў акцыі не верыць у тое, што ўсё ж такі іх скарга атрымае пазітыўны вынік. І нагадаю, што самае цікавае пачнецца праз 20 хвілін, прыкладна праз 20 хвілін, бо 18:50 цэнтр выбаркам зачыніцца і фактычна удзельнікі сённяшняга ланцугу стануць удзельнікамі несанкцыянаванай акцыі. Ужо прысутнічаюць, можна пабачыць, і аўтамабілі аўтазака. Зараз папрашу нашего аператора, ось там каля гасцініцы Мінск стаіць уже аўтазак. І таксама асобныя супрацоўнікі як у штатскам, так і ў форме ОМОНа перыядычна праходзяць міма удзельнікаў ланцугу. Нагадаем, што учора цэнтр выбаркам праводзіў пасяджэнне, на якім разглядаліся пытанні рэгістрацыі альбо нерэгістрацыі кандыдатаў у прэзідэнты, і ў выніку якога Віктор Бабарыка, Валер Цапкала не былі адны з асноўных фаварытаў гэтай выбарчай гонкі, яны не былі зарэгістраваны ў якасці кандыдатаў у прэзідэнты. Давайте паспрабуем, можа, пагутарыць з кімсьці з людзей. Добрый дзень, гэта прамы эфір Еўрарадыо, ці можна з вами пагутарыць? Попробуйте. Скажыце, навошта прыйшлі сёння сюды? Навошта? Сказать свои... Нет, я не могу сказать. Голос показать, наверное, наконец-таки, что он есть. Як доўга стаіце ў чарзе? С 3 часов. Наверное, уже видно по лицу, очень устали. Спасибо, кстати, людям, которые раздают здесь водичку. Вот, они очень помогают, я думаю, всем людям, которые здесь есть. Вось вы стаіце каля 3 гадзін, з 3 гадзін стаіце. Відавочна, наколькі мы ведаем, што у цэнтры выбаркамі разглядаюць кожную скаргу, гэта займае прыкладна каля 5 хвілін, ужо відавочна, што да 18:50 цэнтр выбаркам вы не паспееце здаць. Вось, што вы думаеце? Тады навошта вы стаіце? Наверное, чтобы уже закончить начатое, скажем так, относительно. Мы, конечно же, не закончим, но хотя бы достоять и показать, что мы здесь не просто так. И посмотреть, в принципе, что будет потом, тоже интересно. Пасля 18:50 фактычна вы станете удзельнікамі несанкцыянаванай масавай акцыі. Но мы ведь можем передвигаться свободно, и даже если нас здесь много, по сути, это же свободное передвижение, нет? Але вы пасля 18:50 застанецеся тут? Мы посмотрим. Добра, шчыра дзякуй. Вось мы пагутарылі з аднымі з удзельнікамі гэтага ланцугу, гэтай чаргі. Яны разумеюць, што да сканчэння працы цэнтр выбаркама яны не паспеюць дастаяць. Але супрацоўнікаў міліцыі пакуль што не бачна.
Зараз мы з нашим аператарам пройдемся уздоўж чаргі от ад чырвонага касцёла. Ну, калі ў дзень людзі яшчэ спрабавалі больш трымацца сацыяльнай дыстанцыі, у метр-паўтары можна было бачыць на фота, то зараз уже людзей відавочна больш, і все ж таки людзі становяцца больш шчыльней. Але не асобныя людзі все ж таки стараюцца трымацца гэтай бяспечнай ад каранавіруса дыстанцыі. Вось мы зараз ідзем да пачатку чаргі, але нагадаю, што, як я ўжо казаў, сканчаецца яна на вуліцы Мяснікова. Гэта прыкладна можна ўжо паглядзець, можна ўжо падлічыць. Ну, хіба зараз паспрабуем все ж таки падысці на самы ўваход. Так, і вось гэта пачатак чаргі. Добрый день, это прямой эфир Еврорады, можно с вами погутарыць? Скажите хотя бы, як долго стоите в чарзе? Ну, мы только пришли, у нас здесь была коллега по работе, поэтому она стояла с часу, поэтому достаточно долго. Подождите, сейчас будет Ярмошина выходить, у нее интервью возьмите. Спросите, почему это самое. Я с главного входа выйду. Ну, вось людзі прапануюць пачакаць Лідзію Міхайлаўну Ярмошыну, кіраўніцу цэнтр выбаркаму, але сумняемся, што яна будзе выходзіць менавіта праз гэты уваход. Ось як мы маглі пачуць, вось людзі, якія зараз ужо фактычна стаяць каля ўваходу, стаялі ў чарзе 6 гадзін. Людзі робяць селфі. Я бачу былога актывіста Маладого фронта Зміцера Хвідарука, можа паспрабуем з ім пагутарыць. Молоді люди, можна з вами погутарити прямий ефір Євроради? Вот с Мишей Левш, насамрэч. Значна цікавей. Таня, Со мной будзе цікава. Вось гэта Михаил Кирилюк, ён вельмі класны інтэрв'ю дае насамрэч. Не таму, што я не хочу, но лепш взяць толкового чалавека заўсёды, чым уменьш толкового. Ну это, да. Самакритика, гэта вельмі добра. Придется мне работать. Это початок предвыборчей кампании просто. Прямой эфир 2025 года. Давайте пачнем з іншага пытання. Зразумела, што вы тут робіце. Відавочна стаіце, каб падаць скаргу на учорашняе рашэнне цэнтра выбаркама. Якое пытанне? А пытанне палягае ў тым, што вы рабілі учора ўвечары? Учора вечарам я быў на прабежцы дома. Як ставіце да таго, што учора вечар адбылося гэтае шматлюдныя акцыі і шматлюдныя затрыманні? Ну, гэта сумна. Сумна тое, што ў Беларусі затрымліваюць людзей. Гэта ўвогуле сумна, калі затрымліваюць людзей. Што датычыцца, мне здаецца, адзін з адвакатаў добра напісаў на гэты лік, што сённяшняя чарга гэта такі добры легальны спосаб пастаяць у цэнтры горада і не быць затрыманымі. Я так прачытаў гэта выказванне, потым
Падумаў, ну да, ён кажа праўда, потом падумаў, ну да, і сумна тое, што грамадзяны Беларусі сапраўды не трэба нейкае легальнае апраўданне, каб пастаяць у цэнтры горада. То есть все. Наколькі мы разумеем, цэнтр выбаркам сёння працуе до 18:50, то бок уже праз 3 хвіліны фактычна відавочна вы не паспееце падаць скаргу і станеце фактычна удзельнікам несанкцыянаванай акцыі. Ну, не ведаю, хто так трактуе заканадаўства. Я тут папросту стаю ў чарзе, калі чарга закончыцца, мы пойдзем, не ведаю, куды яшчэ мы пойдзем, але у нас яшчэ ёсць 2 дні, каб падаць праз пошту нашу скаргу. Ну, а што да таго, станем мы ці не станем якімсьці мерапрыемствам, ну, я памятаю, што тыя часы, калі ў польскае пасольства былі аналагічныя чэргі і нішто нічым не заканчвалася. Ну, хай гэта вырашае ты, хто за гэта адказвае. Ці не баіцеся, што сёння все ж такі сілавікі трактуюць гэтую чаргу як несанкцыянаванае масавае мерапрыемства і пачнуцца затрыманні, якія былі і учора? Ну, мяне публічна ніхто не папярэджваў, што мне нельга стаяць у чарге ў цэнтр выбаркам. Увогуле, калі я, напрыклад, працую ў цэнтры Мінска, да, то есть калі мы ўсе бачылі выпадкі, калі чалавек проста ідзе дадому ці проста ў магазин ці кудысьці, яго затрымліваюць, да, то есть то бок, ну, ты не можаш проста жыць у Мінску і не рызыкаваць быць затрыманым. Таму, ну, гэта як частка жыцця, мы жывем у не абсалютна бяспечным свеце. Добра, шчыра дзякуй. Вось мы пачулі меркаванне чалавека, які стаіць, ну, фактычна у пачатку чаргі, але відавочна, што да закрыцця цэнтра выбаркаму, ён сам гэта таксама разумее, не паспее падаць сваю скаргу. Скаргу на ўчорашняе рашэнне Цэнтральнай выбарчай камісіі, якое не зарэгістравала кандыдатамі ў прэзідэнты Віктара Бабарыку і Валера Цапкала. Давайте паспрабуем прайсціся ўздоўж чаргі в адваротным накірунку. Там можна паказаць, пад'ехаў нейкі сіні бусік, але адсюль можна пабачыць, што ўсё ж такі гэта, здаецца, так, гэта Белпошта. Гэта дакладна не той аўтамабіль, у які могуць запіхаць мінакоў. Пройдземся ўздоўж чаргі. Для тых, хто толькі падключыўся, нагадаем, што сёння прыкладна 11 гадзіне пачалася каля дома ўраду акцыя. Людзі выстраіліся ў чаргу, каб падаць свае скаргі на рашэнне цэнтра выбаркама. І гэта чарга ўжо працягваецца, ну, да гэтай гадзіны. Людзей стала ў разы больш. Зараз гэта чарга налічвае каля больш за кіламетр працягласцю. Людзі рознага ўзросту можна пабачыць, але ёсць вельмі шмат моладзі, але побачым жанчын больш сталага ўзросту, можа паспрабуем пагутарыць з імі.
Добрый день, это прямой эфир Еврорады, ці можна з вами пагутарыць? Коли ласка, конечно. Скажіть, будь ласка, ось літаральна праз некалькі хвілін. Як ми розуміємо, ви стаіце тут, каб падаць скаргу ў цэнтр выбаркам. Так. Але вось праз некалькі хвілін все ж таки цэнтр выбаркам зачыніцца, і вы, відавочна, не паспееце ўжо падаць гэтую скаргу. Навошта вы тут стаіце тады? Ну, я уже вось сказала, что я нават не чакаю некалькі хвілін, каб ліфт дачакацца, і наогул не люблю скаргі. Но ёсць такія скаргі, дзе стаяць прыемна, такія людзі цудоўныя. Просто пабыць у гэтым асяроддзі. Нават. Ну, праз некалькі хвілін фактычна нашы сілавікі змогуць вось гэтую чаргу трактаваць як несанкцыянаванае масавае мерапрыемства. Ну, і ці не баіцеся вы стаць удзельніцай несанкцыянаванага масавага мерапрыемства? Я нават паспрабавала размаўляць з імі, але яны не пажадалі, сказалі толькі пасля працы. Ну, мы пра гэта не думалі, так? Што мы будзем рабіць, калі зачыніцца? Паглядзім, ну, страху няма. Мы нічога дрэннага, кепскага не робім, чаму нам баяцца? Як ставіцеся да таго, што адбылося ўчора, гэтыя акцыі пратэста, якія скончыліся масавымі затрыманнямі? Ну, што пра гэта можа сказаць любы нармальны чалавек, калі якія біцюгі нападаюць, ну, на дзяцей, лишь на мірных людзей, якія выйшлі сказаць сваё слова, якое Канстытуцыю нам гарантавана, і ну, з якіх б'е злосць, якія бягуць і нават на хаду імкнуцца там па галаве ударыць ногой, ну это жудасна, жудасныя людзі. Мне вельмі балюча, што гэта нашы беларусы. Але ці не баіцеся, што вас могуць сёння затрымаць? Я б гэтым не думала. Шчырая дзякуй. Можа, паспрабуем прайсці яшчэ далей. Паспрабуем, магчыма, знайсці міліцэйскую тэхніку, паглядзець, дзе яна стаіць, ці стаіць яна ўвогуле. Ну, непасрэдна з плошчы Незалежнасці пакуль што не бачна. Дальше. Можна з вами пагутарыць? Не-не-не, у меня семья, трое детей. Мужчына не хацеў з намі пагутарыць, але вось перад гэтым ён падышоў да натоўпу і сказаў, што недзе побач стаяць ужо 5 аўтазакаў і нібыта на Нямізе пачалі затрымліваць людзей. Вось мае папрашу зараз калегаў, якія працуюць з рэдакцыі, удакладніць гэтую інфармацыю. Пазней я вам скажу, так гэта ці не. Ось попрошу оператора показать, что люди, некоторые приходили что люди приходят со своими стульями, креслами. Ну, відавочна, каб люди стамляюцца доўга стаяць у гэтай чарзе, ну, таму прыбегаюць да такіх лайфхакаў. Можно с вами пагутарыць, прямой эфир Еврорады. Здравствуйте. Мы бачым, что вы так падрыхтавана сюды пришли. Да, мы на самом деле сегодня совместили приятное с полезным и работали, поэтому взяли стулья для того, чтобы было удобнее. Знали, что будет надолго, но, к сожалению, не достоялись. Но приняли участие и высказали свою гражданскую позицию и увидели столько замечательных людей. На самом деле, ну, вы же видите, какая огромная очередь. И все знали, что не попадут сегодня в ЦИК, но все пришли. Это здорово. Скажите, будь ласка, як довго увогуле стоите тут? Мы в 3 часа приехали. Поэтому 4 часа. Ну, мы сидели, мы не стояли, мы на самом деле сидели. Ну, як ви самі вже сказали, центр выбаркам хутчэй за ўсё зачыніўся. Якія будуць зараз ваши дзеянні? Пойдем на почту, отправим заказным письмом с уведомлением наши жалобы. И жалобы наших
знакомых и друзей, которые у нас есть с собой. Мне тут редактор у вуха подказывает, что вы працавалі у Моламолодь, так гэта? Нет, я не працавала у Моламола, нет. Нет. Это ваш наш редактор помылился с кем-то. К сожалению, я не працавала у Моламола. Платформа потрясающая, и жалко, что она сейчас не работает, но я надеюсь, что в скором будущем, конечно, мы вернемся вот к этим вот хорошим инициативам. Мой редактор вибачається перед нашими глядачами і перед вашим. Добре, щиро дякую вам. Поспіху. Ось ми почули, що ось, наприклад, не всі люди будуть працягваць стаяць. Ось жанчына з мужчынам, яны взяли, як яна распавяла, взяли крэсла на сваёй працы, прастаялі 6 гадзін, ну як прастаялі, як яны самі сказалі, прасядзелі, выкарысталі такі лайфхак. І замест таго, каб пасля закрыцця цэнтру Выбаркаму яны вырашылі пайсці на паштамп, каб у іншы спосаб падаць сваю скаргу, менавіта ліставаннем. Зараз пройдзем з нашым аператарам яшчэ далей. Паглядзім, што адбываецца далей у чарзе. Добрый день, это прямой эфир Еврорады, можно с вами погутарить? А я не стою в очереди, простите. Как будто нечего сказать вам. А что вы тут робите? Мы сдымаем. Ясно. Пробачьте. Так, до речі, мне редакція повідомила, що затрыманняў на Немізі, паведамленняў про затрыманняў пакуль няма. Так, щось неяк народ пачаў рухацца, нейкае. Ну, тут картинка и гук — это лепш за любой комментар. Чарга перестала стаять и пачала рухаться. Крышым. И пляскать у далоні. Ну што рабіць? Пойдзем хіба разам з гэтым рухам. Ось тут есть некие супрацоўнікі ОМОНа ідуць. Да. Зараз паспрабуем з кім-небудзь пагутарыць і зразумець, што тут адбываецца. Так, зараз мы спрабуем зразумець самі, што ўвогуле адбываецца. Людзі. Можно у вас с вами погутарыць в прямом эфире Еврорады? Скажите, вось вы стояли ў чарзе, так? Насколько я разумею. Але вось зараз народ кудысьці пайшоў, што адбываецца? Сейчас люди как-то по очереди передали друг другу, что главпочтамт работает до 9 часов. И решили просто двинуться туда и письмом отослать заявление. И вы зараз так само туда кіруєтесь? Да, я тоже не успел попасть в ЦИК, поэтому да. Добре, щиро дякую. Ось мы только что даведаліся, што неяк сарафанным радыё людзі зарганізаваліся, даведаліся аб тым, што пасля закрыцця цэнтра Выбаркаму людзі вырашылі у іншы спосаб падаць свае скаргі супраць
учорашняга рашэння цэнтра выбаркаму. І зараз людзі накіроўваюцца ў главпаштамп, які працуюць да 9 гадзін. Ну і гэта становіцца відавочна, што зараз хіба што ўтворыцца чарга каля главпаштампу. Зараз паспрабуем прайсці трохі далей у натоўп. Вось мы зараз можам паказаць вам супрацоўнікаў АМАПа, якія перакрылі пераход да паштампу. Зараз падыдзем. Прожать можно? Вас хвилиночку. Что сказали? Сказали, технические работы, оборвался кабель, ну, где-то там, поэтому перекрыли. Надо идти туда. Добра, шчырая дзякуй. Вось нам зараз жанчына сказала, што супрацоўнікі АМАПа, якія адчапілі гэты падземны пераход, які вядзе для главпаштампа, што там праходзяць нейкія тэхнічныя працы. Вось вуліцу каля гасцініцы Мінск таксама перакрыта, там стаіць аўтазак. Ну і хіба мы таксама не зможам прайсці. Можам зараз падысці разам з дзяўчынамі і пачуць, што ім скажуць супрацоўнікі АМАПу. Снимайте всех этих красавцев, чтобы потом их запомнили навсегда. А потом покажем их же здесь. Да. Их же через несколько лет спустя. Можна з вами пагутарыць хутенька? А вы спрабавалі прайсці праз... Спробовала, не пускают. А я тут проживаю, между прочим. У доме 12. А скажите, ласка, чему не пускают, что кажут? Кажут, не позволено их проходить, и все. Один ответ. Спрашивают, зачем такими красивыми машинами украсили наш город, не знают. Им дали приказ. Скажите, ласка, тут сегодня каля дома ўраду весь день проходила акция. Акция не проходила, мы хотели отдать свои подписи. Вы удзельнічалі, як я разумею. Конечно, но не успела. Вот я стояла 4 часов дня, не успела. Скажите, какие будут ваши дальнейшие деяния? Те будете подавать Буду скаргу? в электронном виде подавать уже, что же остается. Либо вот на почтам пойду. Вот. Добре, щиро дякую вам. И вам тоже, хлопцы, щиро дякую. Снимайте вот этих красавцев наших. Вот зараз, может, За еще наши хутенько людей, покажем, да. что все ж таки люди подходят, людей разворачивают. Не пропускают. Да, цікаво, як можуть попасть, наприклад, навідувальники гостиниці Мінськ у середину, коли їх не пускають. Ну, але це відовочно застанеться проблемою навідувальників гостиниці Мінськ. Зараз подземний переход так само перекритий. Зараз поспробуємо пошукати інші уваходи, інші проходи до паштампу. Мне зараз подказываюць у рэдакцыі, што па падліках назіральнікаў зараз мне падказваюць рэдакцыі, што па падліках назіральнікаў чарга ў апошні момант, калі яна перастала стаяць, налічвала 2500 чалавек. Так, папрашу нашага аператара паказаць вось будынак паштампа. Ось там таксама стаяць супрацоўнікі АМАПу і таксама не дазваляюць людзям падняцца з пераходу. Добра. Паспрабуем пашукаць нейкія іншыя выйсці з плошчы Незалежнасці ці падыходы да паштампу. Зараз падыдзем да ўваходу у гандлёвы цэнтр сталіцы, аднаго з
Паглядзім, ці пускаюць туды, ці стаяць там супрацоўнікі АМАПу. Рух грамадскага транспорту і ввогуле транспорту пакуль што не перакрыты. Папрошу паказаць аператара. Фактычна людзі, якія хочуць з'ехаць адсюль, пакуль што маюць такую магчымасць. Так, зараз мы падыдзем да ўваходу у гандлёвы цэнтр сталіца і паглядзім. Да, зараз ужо ввогуле не зразумела, хто ўдзельнік акцыі. Зараз мы праверым спачатку уваход у гандлёвы цэнтр сталіца. Ну, пакуль што тут не бачна супрацоўнікаў АМАПу. І ў сам гандлёвы цэнтр, здаецца, зараз мы паглядзім хуценька. У гандлёвы цэнтр патрапіць можна. Добра. Зараз мы яшчэ, можа, падыдзем да уваходу до Мураду, адкуль пачыналася чарга, бо я бачу, што там яшчэ некаторыя людзі працягваюць стаяць. Можа, яшчэ сапраўды маюць надзею, што паспеюць падаць сваю скаргу. Нагадаю, што тут ад раніцы людзі збіраліся ў чаргу. Чарга была досыць вялікая, расцягнулася у пэўны момант на кіламетр 200 метраў. Але ось літаральна пасля закрыцця цэнтру Баркаму літаральна за некалькі хвілін людзі вельмі хутка разышліся. Але вось на пачатку чаргі яшчэ стаяць людзі. Скажите, ласка, гэта прямы эфір Еўрарады, ці можна пагутарыць хуценька? Можна, але я дрэнна размаўляю па-беларуску. Можна лепей па-руску? Можаце па-руску, без праблем. Скажите, ласка, вось людзі пачалі разыходзіцца, чаму вы тут засталіся? А мы ждем нашу коллегу, потому что она забрала наши листы, и мы ждем результатов. Приняли они у нее или нет наши вот подписи, заявления. То бок фактычна вы уже не стаеце ў чарзе? Ну нет, просто ждем коллегу. Ну, надеемся, что дождемся. А скажите, ласка, як доўга вы стаялі ў чарзе? От якой гадзіны? Ой, там какая-то сложная схема была, они менялись, они сейчас здесь стоят, они менялись, тут ходили, получается, с часа дня и только вот зашли. А то бок вы самі асабіста не стаялі тут? Ну, я стояла и уже пришла в конце рабочего дня. Добра, шчыра дзякуй. Вось мы пачулі адну з дзяўчын, якая сказала, што яна ўжо фактычна не стаіць у чарзе. Вось. І пабачылі супрацоўнікаў у грамадзянскім, аж паказаць, які нас учора затрымлівалі разам з Арцёмам. Адвярнуліся, не захацелі вітацца. Ну, добра. Можа, не пазналі, хаця наўрад ці. Так. Нагадаем, што учора пасля 7 гадзіны адбыліся як і ў Мінску, так і ў іншых гарадах Беларусі масавыя акцыі пратэсту. Людзі выстраиваліся у ланцугі ці проста крочылі па горадзе. Ну і скончылася гэта масавымі затрыманнямі, у тым ліку і прадстаўнікоў сродкаў масавай інфармацыі.
Так, мне зараз падказваюць у рэдакцыі, што на вуліцы Мяснікова пачаліся затрыманні. Там і аўтазакі стаяць, і амапаўцы працуюць, і мы зараз з маім калегам Артёмам паспрабуем туды хутка дойдзем. Менавіта на вуліцы Мяснікова чарга сканчалася. Ну, як я нагадаю, гэта прыкладна чарга такім чынам займала каля кіламетру 200 метраў. І калі я нічога не памыляюся, мне падказвалі ў рэдакцыі, што налічвала гэта чарга 2500 чалавек. Зараз паспрабуем хуценька дайсці да месцаў, дзе нам паведамілі, адбываюцца затрыманні. А что там происходит? Так, мы видим начальника, здаецца, это МАПу, Белеба, ці як ён. Распишем, что нам скажуць. Так, чомусь все фотографы йдуть в інший бок. Зараз ми поспробуємо хутенько довідатися інформацію. Так. Так, мне зараз коллеги коллеги мне подказали, что на вулице Мяснікова адбыліся затрыманні, і зараз там все перакрыта, і ўсіх, хто там быў, прагналі. Вось менавіта таму зараз мы бачылі, што нашыя калегі, іншыя журналісты так хутенька пакідалі тое месца. Зараз мне ў рэдакцыі падказалі, што аўтазак з'явіўся каля чырвонага касцёла. Пакуль што яго не бачу. Зараз. Але гэта хіба з іншага боку. Паспрабуем туды дайсці. Так, я попрошу нашу редакцию даведацца, каго, як мінімум, колькі людзей затрымалі, што на дадзены момант вядома. І калі мне гэтую інфармацыю перададуць, я вам таксама ўсё скажу. Вось пад'ехала нейкая машына, нейкі мінівэн, але наўрад ці гэта аўтамабіль. Да, дарэчы, мне подказывают, что учора вось наши коллеги-журналисты. Вось там ось ёсць аўтазак, попрошу показать. Это каля рэстарацыі ці кафе «Мёд», але аўтазак не стаіць, он кудысьці рухаецца. Так. Мы пойдзем разам з нашымі іншымі калегамі, якія ідуць у бок гостиницы «Минск». Магчыма, у них есть информация о том, что там что-то отбывается. Когда что от самой раницы сегодня, от годины 11, ну вот, с половы 11, люди выстраиваліся ў вялікую чаргу каля дома ўраду, каб людзі выстраиваліся ў чаргу каля дома ўраду, каб падаць скаргі ў цэнтр выбаркам на іх рашэнне ўчорашняе на тое, што Віктара Баварыку і Валеры Цапкалу не зарэгістравалі кандыдатамі ў прэзідэнты. І калі раніцай мы праводзілі стрым
гэтая чарга складалася з, не знаю, з 50 прыкладна людзей, з 50 чалавек, то в апошнія хвіліны перад закрыццём цэнтр выбаркаму у натоўпе стаяла ўжо каля 2500 чалавек. Там адбываецца нейкая штурханіна. Зараз падыдзем, паглядзім. Чалавека з веласіпедам спрабуюць. Человека. Человек спросил, навсего, как можно ли здесь проехать до Богдановича. Я к вам тоже подошла, спросила, можно ли здесь пройти. Вы снимаете меня, снимайте, я вас тоже снимаю. Бред, ужас, то, что они вытворяют. Расскажите, ласка, что было тут? Я вам расскажу. Правда, я гостугожусь, это будет трындец. Ну ладно. Без матов. Я сказала что-то плохое, да? Ну, с тобой на эмоциях, мало ли. Ой, сейчас я немножко отойду. Я хотела ехать домой. Вижу, перекрыта товарищами дорога. Я спросила, можно ли пройти по проспекту. Сказано было нет, нужно в обход. Я присела посмотреть, понаблюдать эту картину. В это время молодой человек на велосипеде подъехал к ним и спросил, можно ли здесь проехать до Богдановича. Они его повязали и упаковали просто так, на ровном месте. Человека взяли и упаковали. Мы друг друга сняли на фотоаппараты. Замечательно. Вот и все, что я могу сказать. Эмоции через край. Скажите, ці особисто вы сегодня приймали удел у тим, как подать? Да, я закончила работу в 6 часов, умышленно сюда пришла. В очередь, конец очереди я не искала. Я понимала, что это бессмысленно, потому что до 18:50 это слишком мало времени, и люди не пройдут. И, конечно же, я просто присела на лавочку и наблюдала, как мирно люди стоят, как мирно прошла сама акция, как мирно люди начали расходиться. Я зашла еще в переход, посмотрела обувь, вышла и хотела ехать домой. Но товарищи перекрыли дорогу, они нам не дают ходить там, где мы хотим, они нас направляют по своим тропам. Куда мы в итоге придем, одному Богу известно. Вот и все. Скажите, чим тлумачить то, что они перекрыли, не пускают? Я подошла к ним, спросила, они не ответили на этот вопрос, они предложили обратиться туда, куда мы обычно любим обращаться, писать и так далее. Это был их ответ. Все? Щиро дякую. Да, пожалуйста. Будьте осторожні. Эмоционально, сорі. Все добре. Ось ми бачимо. Почули емоційний оповідь жанчини, яка і в черзі стояла, і так само спробувала пройти праз ланцюжоком мапу, який перекрив тротуар каля гостиницы «Минск». За хвіліну до гэтага мы сталі відавочцамі таго, як затрымалі раварыста. Чарга в апошнія чарга, якая налічвала па падліках праваабаронцаў каля 2500 чалавек, разышлася. У іх была спроба падысці для глаўпаштампу, але супрацоўнікі міліцыі перакрылі падыходы. І зараз не вельмі відавочна, куды гэта натоўп падзеўся. Зараз на плошчы Незалежнасці знаходзяцца людзі, але гэта дакладна, гэта не тысячы людзей. Магчыма, хтосьці ўжо з'ехаў, калі пачаліся затрыманні. Рух дарожны пакуль што не перакрыты, і, у прынцыпе, з прыпынку людзі яшчэ могуць з'ехаць адсюль. Так. Зараз вы можете пачуць хіба, як сігналіць аўтамабілі, прыязджаючы.
Зараз я попрошу аператора показаць нам будынак Мінгравыканкама. Ну, там людзей не вельмі відаць. Добре. Мне тут подсказывают, что все ж таки люди все ж таки неяк все ж таки падышлі да паштампу. Зараз спрабуем і мы туды трапіць. Зараз я видел, что неяк людям атрымалася прайсці да будынку. Немагчыма, там зараз пачнуцца затрыманні. Ці не, зараз мы гэта пабачым. Добре, пакуль мы ідзем да месцаў падзей, ці дакладней спрабуем прайсці да месца падзей, могу вам параіць падпісацца на нашыя соцсеткі, у прыватнасці на наш YouTube-канал Еўрарадыё, дзе штодня праходзяць розныя стрымы, цікавыя, запрашаем цікавых гасцей і гутарым на актуальныя тэмы, якія бываюцца в нашей краіне. Забывайце подписываться так само на наши іншыя соцсеткі. Амаль ва ўсіх соцсетках праходзяць наши стрымы. Тым ліку у Твиттере, в Фейсбуке, ВКонтакте, Одноклассники. Ну і з нядаўняга часу мы з'явіліся яшчэ у ТикТоку. Подписывайтесь так само на нас і ў ТикТок. Мне зараз подказываюць у рэдакцыі, што паштамп закрыўся на гадзіну раней, чым павінен быў. І нібыта гэта ніяк не тлумачыцца. Зараз мы падыдзем туды, паспрабуем даведацца. Ну, калі ў нас атрымаецца падысці. Што аўтамабіль аўтазаку можна пабачыць каля гасцініцы Мінск. Папрошу аператара паказаць. Калі не ведаю, ці будзе бачна вам ці не. Там уздоўж гасцініцы Мінск стаяць 3 аўтазакі. А вось яшчэ вось там вось стаіць аўтазак, мы бачым. Добра, працягваем нашыя спробы падысці да паштампу. Ужо невялікі спойлер. Мы бачым, што там пераход перакрыты супрацоўнікамі АМАПу. Наўрад ці у нас атрымаецца тут прайсці. Паспрабуем выйсці вось тут. Так, тут
Так, попрошу показать. Тут так само перекрыто. О. Но видим, что людей не пускают. То есть фактично супрацоўнікі АМАПу узялі ў кольцо будынак глаўпаштампу, які, як атрымалася, зачыніўся на гадзіну раней. Нагадаю, што менавіта у паштамзе праз паштамп удзельнікі чаргі хацелі, тыя, хто не паспеў паздаць сваю скаргу ў цэнтр выбаркам, непасрэдна асабіста, хацелі падысці і скарыстаць ліставаннем, бо па пошце таксама можна падаць гэтую скаргу. Так, зараз мы паслухаем, што нам скажуць рэдакцыя і якім шляхам параюць все ж таки прайсці туды. Только налево можно. Я налево не хожу. Не пуск... Добре. Калі я не памыляюся. Можем паспрабаваць вярнуцца на плошчу Незалежнасці. Можа, мы все ж таки адтуль зможам пабачыць, што адбываецца непасрэдна каля будынку пошты. Ось зараз мы можам пабачыць, што людзі з гэтага у гэты праход могуць прайсці, спускаюцца, хаця некалькі хвілін таму ён яшчэ быў перакрыты. А не. Так, тут супрацоўнікі АМАПу атрымліваюць нейкі загад, магчыма, яны зараз пакінуць гэтую пляцоўку і нам атрымаецца прайсці. Так, мне зараз атрымаў паведамленне ад рэдакцыі пра тое, што ёсць паведамленне аб тым, што замініравалі глаўпаштамп. Чакайце, не так, не забудьце гэту інфармацыю, зараз мы... Эвакуацыя на ЖД вакзале, на чыгуначным вакзале, мне зараз падказваюць. Зараз мы паспрабуем даведацца ў супрацоўнікаў міліцыі, як нам адсюль выйсці і што нам падкажуць. Ну, человек, скажите, а куда нам пройти, как нам выйти отсюда? Куда вы можете? Куда-нибудь. Домой хотим. Куда-нибудь можете туда пройти. Вот там вот сотрудники милиции перекрыли, и мы не можем выйти. Только если вот так. Ну, мы через вас можем сейчас пройти? Проходите? Да. Спасибо. То есть нам дозволили пройти уздовж сцяны уздовж сцяны гостиницы «Беларусь». Зараз паспрабуем.
Ось, прошу нашого оператора показати зараз автозаки. Тут не менш за 3 автомобілі стоять. Чекайте, спрацовники міліції, що вже пускають? Ну, добре. Коли нас ніхто не спиняє, ми спробуємо йти вздовж автозаків. Так. Ось у гэтым аўтазакі знаходзіцца як мінімум адзін затрыманы. Мы былі відавочцамі гэтага затрымання, як запакавалі мужчыну раварыста разам з яго роварам. Ці ёсць там яшчэ затрыманы, на жаль, не ведаю. Так, вось задні 3 аўтазакі, яшчэ адзін аўтамабіль стаіць. Але за рулём таксама знаходзіцца супрацоўнік АМАПу, мы побачили. Зараз так. Нейкай чаргі каля будынка паштампу няма, но відавочна, што людзі проста хутчэй за ўсё не змоглі туды падысці. Але гэтую спробу зараз зробім мы. Там вісіць на дзвярах нейкая паперка. Зараз паспрабуем даведацца, якая афіцыйная прычына таго, што будынак зачынены. Так, стаіць рэгуліроўшчык ДАІ. І, як мы бачым, хіба што рыхтуецца да перакрыцця праспекту. Вось там уже стаіць таксама. Вось вы бачыце аднаго рэгуліроўшчыка. Супрацоўнік ДАІ стаіць недалёка ад прыпынку. Ну, стаўлю на тое, што праспект хутка будзе перакрыты. Зараз зробім спробу зайсці ў будынак паштампу, а я уже спойлер, у нас гэта не атрымаецца, людзі падыходзяць. Што за тэхнічныя прычыны тут не тлумачыцца? Добрый вечер, это прямой эфир, я рад, можно с вами погутарить? Нет, извините. Пробачьте. Так, мы протягиваем нашу трансляцию. Ну што ж, я не ведаю, магчыма, можна ўжо зараз сказаць пра фактычнае сканчэнне акцыі, бо людзей няма. Зараз супрацоўнікі АМАПу хуценька кудысьці пашлі, магчыма, гэта сведчанне. Зараз мы пойдзем за імі і спраўдзім, так гэта ці не. Так, нам тут падказалі ў рэдакцыі пра праблемы з гукам. Зараз напішыце ў каментарах, ці ўсё добра. Магчыма, супрацоўнікі АМАПу ідуць так хутка, бо спрабуюць змяніць месца сваёй дыслакацыі. Магчыма, нейкай іншай кропцы горада адбываецца затрыманне. Так, штосьці незразумелае каля уваходу ў гасцініцу Мінск. АМАП все яшчэ стаяць у ланцужку, але людзей прапускаюць. Добра. Зараз паспрабуем даведацца ад нашай рэдакцыі,
што ўвогуле адбываецца в іншых кропках горада, магчыма, недзе ёсць затрыманні. І калі гэта так, то мы паспрабуем хутка туды дайсці. Калі не, то мы хутчэй за ўсё будзем спыняць нашу трансляцыю. Так, вось мне зараз падказваюць рэдакцыі, што каля чыгуначна, што зараз перакрыты чыгуначны вакзал, што перакрыта чыгуначны вакзал, там знаходзіцца некалькі аўтамабіляў, некалькі аўтазакаў і міліцэйскіх аўтамабіляў. І ёсць інфармацыя пра паведамленні аб мінаванні. Вось. Ну, правда, незразумела, навошта патрэбныя аўтазакі на месцы мінавання. Магчыма, сапёраў вельмі шмат. Так. Так, праспект мы бачым, што стаяць рэгуліроўшчыкі, але праспект фактычна перакрыты, але для транспарту, але не для грамадскага. Маршруткі і аўтобусы пакуль што яшчэ ездзяць. Так. Ну, хіба што мы не бачым нейкія ўжо натоўпы людзей і хутчэй за ўсё будзем канстатаваць той факт, што акцыя, якая сёння адбывалася ад самай раніцы, гэта спачатку была чарга на тое, каб падаць свае скаргі ў цэнтр выбаркам, якая пазней ператворылася ў спробу падаць гэтыя скаргі праз пошту, па пошце, але няўдалую спробу. Ну, відавочна, што гэта акцыя ўжо скончаная. Але мы ўсё ж такі будзем назіраць за сітуацыяй, таму заходзьце на наш сайт euradio.fm, сачыце за ўсімі навінамі праз нашы соцсеткі, асабліва ў тэлеграме, дзе інфармацыя з'яўляецца як мага хутчэй. Для вас працаваў Міхась Ільін, пры камеры працаваў Артём Маёраў. І на гэтым мы будзем сканчаць нашу трансляцыю.